imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Niech będzie błogosławiony Bóg, Ojciec i jedyny Syn Boży oraz Duch Święty, bo okazał nam swoją łaskę i swoje nieskończone miłosierdzie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Уважаемые браты и сестры, дорогие дети, распачинаем удзел у гэтай святой Эўхарыстыі, перажываючы урачыстасць Найсвяцейшай Тройцы. В асаблівы спосаб Святая Тройца вучыць нас той вартасці адзінства паміж сабой у нашых сем'ях. Поэтому в асаблівы спосаб мы аб гэтым адзінстве молімся для ўсіх нас тут сабраных. Дарагія бацькі, умілаваныя дзеці і прысутныя вернікі, сёння хочам асаблівым чынам дзякаваць Пану Богу яшчэ раз за найвялікшыя дары, за сакрамент хросту, за сакрамент споведзі, за Эўхарыстыю. Дарагія дзеці, які ёсць добры Бог усемагутны для кожнага чалавека. Ён кожны раз запрашае нас на сваю святую гасціну, бо прыпамінае нам, што кожны з нас з'яўляецца важным у жыцці нашай хрысціянскай дактрыны. Падзякуем Пану Богу за гэты дар, што нас запрашае да адзінства, да таго, што мы можам рэалізоўваць нашае пакліканне да святасці, прымаючы сакрамент Эўхарыстыі. Паважаны ксёндз Пробыш, год таму у гэтым касцёле цудоўным нядзельным ранкам мы прасілі вас о першай святой камуніі для нашых дзяцей. Тую хвіліну мы ўзгадваем з хваляваннем. Аднак хочам вярнуцца да яе, перажыць яе яшчэ раз, каб яна была пачаткам наступных гадавін ужо на працягу ўсяго жыцця. Зірніце на нашых дзяцей, яны выраслі ў нас. Хочам таксама з гордасцю сказаць, што яны сталі на год старэйшыя і разумнейшыя і вытрывалі ў любові Хрыста, у веры і малітве. Вы, ксёндз Пробыш, разумееце наш бацькоўскі клопат, часта падтрымліваеце і выручаеце нас. Удзячныя вам за гэта. Просім вас аб малітве сёння за нашых дзяцей. Дайце ім Бога ў святой камуніі і дапамажыце ім вытрываць аж да апошняй гадавіны. Дзякуем за словы. За ахвоты і прывітання для кожнага з нас, напэўна, з'яўляецца гэты важны момант, дзякуючы якому мы таксама, як нашыя дзеці, дзякуем Богу за сакрамент Эўхарыстыі, аналізуючы сваё жыццё ў Божай ласцы і просячы, каб надалей кожны з нас вытрываў у тым, што мы ўрачыста абяцалі падчас прыняцця святых сакраментаў. Пагэтаму падчас гэтай святой Эўхарыстыі мы ў асаблівы спосаб і молімся за нашых дзетак, которые год таму назад урачыста прынялі Найсвяцейшы сакрамент, за вашых бацькоў, родных, каб сваім сведчаннем жыцця мы далей пацвярджалі нашу прыналежнасць да Бога Айца. Молімся таксама за тых, хто па розных прычынах не можа быць з намі, лучыцца, напэўна, ў спосаб духоўны і выпрошваем для іх таксама патрэбныя дары і ласкі. За ўсю нашу парафіяльную супольнасць молімся, за ўсіх людзей церпячых, хворых. Таксама даручаем Божай міласэрнасці ўсіх нашых памерлых, блізкіх, знаёмых, ахвярадаўцаў, дабрачынцаў святой памяці ксяндза Юзефа, выпрашаючы для них ласку Божай міласэрнасці. Таксама падчас гэтай святой Эўхарыстыі молімся ў просьбе падзякі Пану Богу за атрыманыя дары і ласкі, за пражытыя гады жыцця ад Марка Самокар, просячы для яго і для ўсёй яго сям'і аб далейшым Божым благаслаўленні, здароўі і дарах Духа Святога для яго і для яго блізкіх. Таксама молімся аб ласцы здароўя, Божым благаслаўленні, апецы Найсвяцейшай Панны Марыі для ксяндза Яна Залога і аб дарах Духа Святога для дактароў. А на пачатку гэтай святой Эўхарыстыі перапросім Пана Бога за нашыя грахі, за нашыя слабасці, каб мы маглі годна удзельнічаць у гэтай святой Эўхарыстыі. А учынім гэта падчас абраду акраплення святой водой. Покорnie prosimy Pana Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu,
którego otrzymaliśmy. Panie Boże Wszechmogący, Ty jesteś źródłem i początkiem życia duszy i ciała. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą z ufnością posługujemy się, aby uprosić przebaczenia naszych grzechów i uzyskać obronę przeciwko wszelkim chorobom i zasadzkom szatańskim. Spraw Boże w miłosierdziu swoim, niech źródła żywej wody zawsze tryskają dla naszego zbawienia, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie wewnętrznie oczyszczeni i uniknęli wszelkich niebezpieczeństw duszy i ciała przez Chrystusa Pana naszego. Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej.
Мудрімися, Боже Ойче, Ти заслалась на свят Твоєго Сина Слова правди, і Духа Усвінцителя, аби об'явить людям таємницю Божого життя. Справ, абыśmy wyznając prawdziwą wiarę uznawali wieczną chwałą Trójcy Świętej i uwielbiali jedność osób Bożych w potędze ich działania przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Usiądźmy. Читання книги Зыходу. У тыя дні Маісей, устаўшы з самае раніцы, узышоў на гару Сінай, як загадаў яму пан, і ўзяў у рукі свае 2 каменныя табліцы. І сышоў пан у воблаку, і стаў там паблізу яго. І ён абвясціў імя пана. І прайшоў пан перад ім, і ўсклікнуў: Пан, пан Бог, міласэрны і літасцівы, доўгацерпялівы і шматміласцівы, і праўдзівы. Маісей адразу ўпаў на зямлю і пакланіўся Богу, і сказаў: Калі я знайшоў упадабанне ў вачах тваіх, пане, то няхай пройдзе пан сярод нас, бо народ гэты цвёрдага карку. Даруй беззаконне наше і грахі наše, і зрабі нас спадчынай тваёй, гэта Слова Божае. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Błogosławiony jesteś, Panie Boże naszych ojców, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławiony niech będzie Twoje imię, pełen chwały i świętości. Błogosławiony jesteś w przybytku świętych chwały Twojej. Błogosławiony jesteś na tronie Twojego królestwa. Błogosławiony jesteś Ty, który spoglądasz w otchłanie. Błogosławiony jesteś na sklepieniu nieba. Читання з другого листу святого Павла апостола до Коринтян. Браття, радуйтеся, донжте до досконалости, покшипяйтеся на духу, едномысльте, покой заховуйте, а Бог милости и покою нех бенди з вами. Поздравьтеся называем святым поцелунком, поздравляю вас wszyscy святі, ласка Пана Ісуса Христуса, милость Бога і уділенніся у Духа Святого. Нех бенді з вами wszystkimi. Ото Слово Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Отцу и Сынові, и Духові Святому, Богу, który jest, i który był, i który przychodzi. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Бог так полюбіў свет, што аддаў Сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына свайго ў свет, каб судзіць яго, але каб свет быў збаўлены праз яго.
Хто верыць у яго, не будзе асуджаны, а хто не верыць, той ужо асуджаны, таму што не паверыў у імя адзінароднага Сына Божага. Гэта слова Пана. Дарагія дзеці, паважаныя браты і сёстры, сабраныя на сённяшняй святой Эўхарыстыі, каб у асаблівы спосаб дзякаваць за першую гадавіну гэтага вялікага і важнага выдарэння ў нашым жыцці, за сакрамент Эўхарыстыі. Кожны з нас, напэўна, добра разумее, наколькі важным элементам для нас, веруючых людзей, з'яўляюцца тыя бачныя дары нябачнай Божай ласкі, святыя сакраменты, дзякуючы якім кожны з нас узмацняе свае духоўныя сілы. Гэта ўсё дапамагае нам супрацьстаяць спакусам і злу. Мы добра разумеем, што Бог нас не заставіў саміх, і святыя сакраменты гэта нам таксама прыпамінаюць. Сённяшняя ўрачыстасць Найсвяцейшай Тройцы таксама прыпамінае нам тую вельмі важную справу, а менавіта адзінства, да якога нас Тройца Святая заахвочвае. Мы, напэўна, разважаючы Божае Слова, застанаўляліся над тым, што Езус Хрыстус менавіта і маліўся аб гэтым адзінстве, едзінстве для кожнага чалавека, для веруючых людзей, для ўсіх людзей. І правобразам Святой Тройцы з'яўляюцца нашыя сем'і, нашыя бацькі, нашыя родныя, дзеці таксама, якія ўтвараюць гэты правобраз Святой Тройцы, так як Бог Айцец у Сыну Божым праз Духа Святога. Гэта, напэўна, браты і сёстры, той важны, зноў жа, будзем ужываць такога сфармулавання, элемент для таго, каб чалавек добра выхаваўся, для таго, каб чалавек, напэўна, зразумеў сваё пакліканне, для таго, каб чалавек змог зрэалізаваць сваё прызначэнне і заставіць годны след у тым месцы сярод тых людзей, сярод якіх ён узрастае і будзе жыць. Гэтае адзінства, мы ведаем, браты і сёстры, распачынаецца найперш ад маёй асобы, ад маіх учынкаў, ад майго унутранага пераканання, ад майго унутранага жыцця, так званай інтэнцыі, калі мае чыны згаджаюцца з маімі меркаваннямі, з маімі думкамі. Пазней гэтае адзінства, браты і сёстры, менавіта і рэалізуецца дзякуючы нашым сем'ям. Чалавек вучыцца, як дзіця, узрастаць у павазе адзін да аднаго, ва ўзаемным прабачэнні, уменні дзяліцца таксама. Гэта ўсё будзе перадкладацца пазней таксама на ўзаемаадносіны з тымі людзьмі,
которых Бог поставіць на маім жыццёвым шляху. Паважаныя браты і сёстры, некаторыя праўды веры, которые дае нам Бог, выдаецца, што вельмі простыя. Аднак разуменне іх, напэўна, калі чалавек пачынае глыбей над гэтым задумацца, выклікае пэўнае непаразуменне. Як можа знаходзіцца адзін Бог у тройцы асоб, як гэта вытлумачыць лагічна. І, браты і сёстры, тое самае можна перанесці гэтую аналогію на справу нашага адзінства ў жыцці. Выдаецца, быць людзьмі, которые твораць гэтае адзінства, чымсьці простым выдаецца. Не патрабуе вялікіх высілкаў, не патрабуе якойсьці адукацыі, не патрабуе якіх звышнатуральных здольнасцей. Аднак мы добра разумеем, што калі прыходзіцца рэалізоўваць гэтае адзінства, узнікаюць такія перашкоды, такія слабасці, што вельмі цяжка яго зрэалізаваць. І тая простая справа становіцца чымсьці складаным. А чаму яна становіцца складанай? Бо, браты і сёстры, нашыя людскія амбіцыі, наш эгоізм, нашая духоўная і таксама, можа, ў пэўнай ступені фізічная лянота перашкаджаюць ва ўсім гэтым. Бо я не хачу згадзацца з іншым меркаваннем, бо я не хачу сябе змабілізаваць да таго, каб гэта ўсё рэалізаваць. Мы ведаем і разумеем, што гэтыя ўсе вартасці, дары, которые дае нам Бог, патрэбныя не для кагосьці, але патрэбныя найперш для мяне самога. Аднак, браты і сёстры, мы зноў жа, як зазначылі на самым пачатку, добра разумеем, што часамі не хапае гэтай фізічнай сілы, духоўнай сілы, матывацыі таксама, каб стаць у праўдзе, перамяніць сваё жыццё і, напэўна, узмацняючы сябе Божымі дарамі, далей пачаць рэалізоўваць Божую волю і пакліканне да святасці. І менавіта такім дарам з'яўляецца для нас сакрамент Эўхарыстыі. Сакрамент Эўхарыстыі мы таксама добра бачым і разумеем. Гэта той правобраз адзінства. Мы молімся падчас святой Эўхарыстыі не па аднаму, але сабіраемся разам з нашымі сем'ямі, з нашымі супольнасцямі, которые ўтвараюць парафію. Мы лучымся таксама з усім паўсюдным касцёлам, і зноў жа ва ўсім гэтым гэты правобраз прыпамінае нам, наколькі важна трошчыцца пра ўсё гэта. І Эўхарыстыя – гэта той дар, дзякуючы якому чалавек менавіта і будзе ўзмацняць сваё перакананне, свае сілы, каб гэтае адзінства не затраціць. Паважаныя браты і сёстры, дарагія дзеці, год таму назад вы ўрачыста прынялі найсвяцейшы сакрамент. Аднак, стоячы ў праўдзе, варта таксама задаць сабе пэўнае пытанне лагічнае, чы я застаюся верным гэтаму святому сакраменту. Заставацца верным – гэта старацца рэгулярна ўдзельнічаць у святой Эўхарыстыі, гэта рэгулярна спавядацца, гэта старацца быць паслухмяным, гэта старацца верна выконваць сваю місію таго, каб здабыць адукацыю ў школе, каб выхавацца, каб таксама дапамагаць сваім родным і бацькам. Гэта таксама пэўная аказія і магчымасць, каб у сённяшнім дні далікатна сябе запытацца, ці ўсё гэта, што я атрымаў ад Пана Бога, я зрэалізаваў, чы не занядбаў, чы, можа, ў пэўнай ступені гэта не стала прычынай таго, што мае дзеці, я на пэўен час развітаўся з касцёлам, сказаў, што я прайшоў пэўны этап, што я выканаў усё, што павінен выканаць, давёў іх да першай камуніі, а далей, напэўна, праз якісьці час, можа, узнаўлю сваё жыццё ў Божай ласцы. Браты і сёстры, напэўна, у сённяшнім урачыстым дню не варта рабіць гэтых іспытаў сумлення і, напэўна, даносіць тыя эвідэнтныя праўды для кожнага з нас. Аднак, як мы ведаем, кожная урачыстасць, кожная аказія – гэта, як мы ўжо зазначылі, тая магчымасць прааналізаваць сваё жыццё, стаць перад сабой праўдзе, зрабіць выснову і адказаць сабе, што калі я знаходжуся на добрай жыццёвай дарозе, што калі я гэтага не занядбаў, то падзякаваць Пану Богу і, напэўна, старацца прасіць яго аб тым, каб гэтага дару не ўтраціць, каб далей сваім прыкладам, сваімі сем'ямі, блізкімі трываць у стане асвячаючай ласкі, рэалізоўваць сваё пакліканне і выкарыстоўваць усе тыя дары, якімі Бог нас адорвае для сваёй святасці і для свайго земскага шчасця. А калі я штосьці занядбаў, то гэта добрая аказія, стоячы перад сабой у праўдзе, сказаць сабе наступную справу, которую Бог нам прыпамінае,
што не варта гэта ўсё занядбоўваць, што не варта апускаць рукі і ўсправедлівяць сябе, кажучы, што няма сэнсу штосьці змяняць, але так, як прыклад апосталаў нас заахвочвае, пастарацца змяніць сваё жыццё зноў жа на лепшае і старацца трываць пры Богу Айцу Усемагутным. Паважаныя браты і сёстры, сёння, молячыся і аддаючы пашану Найсвяцейшай Тройцы, мы і молімся аб адзінстве для кожнага з нас, для нашых сем'яў, для нашай парафіяльнай супольнасці. Мы молімся за нашых дзяцей, которые год таму назад прынялі Найсвяцейшы сакрамент, которые ў гэтым годзе прыступілі да сакраменту Эўхарыстыі, которые прынялі іншыя святыя дары і ласкі. Просім, Пане Божа, узмацняй нашыя духоўныя сілы, узмацняй і дапамагай нам верна трываць у святых дарах і ласках. Просім Цябе, перамяняй нашае жыццё на лепшае, узмацняй нас у супрацьстаянні са злом, дапамагай нам верна выканаць Тваю святую волю і ў будучым часе асягнуць таксама вечную узнагароду ў небе. Амен. Wyznajmy teraz naszą wiarą. Wierzę w jednego Boga. Prawdziwy, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojców, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi. Wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało Zmartwychwstałego. Pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał w dniu trzeciego, jako znamie Pisma. Wstąpił do nich, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych. Królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Żywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi. Wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty. Перажываючы ўрачыстасць Найсвяцейшай Тройцы, удзельнічаючы ў святой Эўхарыстыі, падчас якой дзякуем за Найсвяцейшы сакрамент, злучаны адной верай і адным хростам, молімся да нашага ўсемагутнага Айца ў нашых інтэнцыях і просьбах. Молімся за ўсіх людзей, якія яшчэ не з'яўляюцца Божымі дзецьмі, каб яны навярнуліся і змянілі сваё жыццё ў ласцы. Цябе просім. Модлімося за Костюл Святы, нех в цілим світі указує милость Ойця і Сина і Духа Святого. Тебе просимо. Молімся за Отця Святого, біскупаў і святароў, каб напоўнены моцаю Духа Святого кіравалі касцёлам. Тебе просимо. Модлімося в інтенції Айчизни, аби завжди була вірна Христосові, Евангелії і Крижові. Тебе просимо. Молімся за дзяцей, якія адзначаюць гадавіну першай святой камуніі, каб былі верныя Христу і касцёла. Цябе прасімы. Модлімося за радзіны прыжыццёвыя труднасці, абы з памоцаў ласкі Божай моглі е паконаць. Цябе прасімы.
Молімся аб новых пакліканнях да святарства і жыцця манаскага, каб добрая навіна абвяшчалася ўсім народам. Цябе прасім. Модлімся в інтенції радіців і катехезів, аби помагали дітям і молодежі познавать Христуса, єдиного Збавителя свята. Тебе просимо. Молимся за нас, сабраных вакол алтара Пана, каб мы, перемённые Божьим Словом и хлебом эўхарыстычным, моцна трывалі ў веры. Цябе прасімы. Молимся об ласцы здароўі, Божым благословленні, апецы Найсвяцейшай Панны Марыі для ксяндза Яна Залога і за абдарах Духа Святого для дактароў. Цябе просім. Молімся таксама за Марка Самокарак і дзякуе Пану Богу за пражытыя гады жыцця. Просім таксама для яго сям'і, аб здароўі, Божым благословленні, апецы Найсвяцейшай Панны Марыі і дарах Духа Святого для яго і для яго блізкіх. Цябе просім. Молімся за ўсіх нашых памерлых. У асаблівы спосаб даручаем Божай міласэрнасці, святой памяці нашага ксяндза Юзафа, выпрашаючы для них ласку Божага аблічча ў небе. Цябе просім. Ойче Нябесны, просім Цябе, выслухай просьбы нас, усіх тут сабраных. Умацуй усіх нас на далейшым жыццёвым шляху праз вернае выкананне Тваёй святой волі, праз Хрыста, Пана нашага. Будь похвалений, Пане Боже, у Твоїй безмежній добрині, яка показує Твою велич, яка одорвує нас і хоче, каб ми ділилися з іншими і Тобі складали ахвяри хвали, удячності, просьби. Прийми наші дари і зложи з ахвярою Твоєго Сина. Будь похвалений, Пане, за огонь, який освітляє і обдорвує усіх теплом добрині. Прийми світло свячі і злучи з полум'ям вічного світла, яким єсть Твой Син Єсус Христос, і зроби, каб Ён завсёды гарэў у наших серцах. Будь похвалений, Пане, за кветки, як знак нашої любові і знак нашої удячності за всім отриманої ласки в нашому житті. Просим, зроби наші серця чистими і пригожими. Будь похвалений, Пане, за кожне Твоє слово, скероване до нас. Прийми книгу Святого Писання, яка няхай яна нам нагадує про те, об чим навчав нас Єсус Христос. Просим, прийми гэтую книгу життя і поможи нам нести добрую новину усьому світу. Похвалений будь, Пане, у пригожості води, яку дає Твой Син, і яка стане у нашому серці криниці вічного щастя. Прийми дар води і удзелі нам ласки, каб заўсёды хапала магчымасці і ахвоты чэрпаць моц з крыніцы вечнага шчасця. Похваленый будь, Пане, за виноградные гроны, якія дают шар и моц перемены. Приносим Тебе вино, плод Твой и людской працы, и просим, примяни его у свою кров, каб мы очищенные и узмоцненные яе силы могли чинить шмат добра на Твою хвалу и корысть людям. Похваленый будь, Пане, за нашу землицу Маці милу, якая дае зерно на ежу. Прими хлеб, які злучыў залатыя зярняты, перамяні яго ў сваё цела і дазволь зразумець, што яго спажыванне ўзмацняе нас і дае сілу крочыць разам шляхам у вечнае шчаслівае жыццё з Табой у еднасці святых. І можна сесці цяпер усім.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący. Ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwała swojego imienia, a także na pożytek nasz. Panie nasz Boże, uświęć nasze dary, nad którymi wzywamy Twojego imienia i przez tę ofiarę uczyń nas samych wieczystym darem dla Ciebie przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, Ty z jednorodzonym Synem Twoim i Duchem Świętym jednym jesteś Bogiem, jednym jesteś Panem. Nie przez jedność osoby, lecz przez to, że Trójca ma jedną naturę. W cokolwiek bowiem dzięki Twojemu objawieniu wierzymy o Twojej chwale, to samo bez żadnej różnicy myślimy o Twoim Synu i o Duchu Świętym. Takież wyznając prawdziwe i wiekuiste bóstwo, wielbimy odrębność osób, jedność w istocie i równość w majestacie. Majestat ten chwalą aniołowie i archaniołowie, cherubini i serafini, którzy nie przestają powtarzać codziennie, jednym głosem wołając. Niebiosa i ziemia, ale Twoje, Hosanna, Hosanna na wysokości, Hosanna. Na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostolów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący i Wieczny Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, lamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, to w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego dziś i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, w nas od złego, Ojcze nasz. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jest królestwo i potęga i chwała. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Panie Jezu Chryste, niech przyjęcie Cię. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Jestem godzien, abyś przyszedł do mnie,
ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, Wszechmogący i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, laskę i wieczne zbawienie. Boże, choć się nie pojmuj, jednak nad wszystko miluj, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Ach, żaluję same złość, jedyny dla Twojej miłości.
моем сердце есть Бог живый, пришедł в белом хлебе, а я, Пан Ісусові, далем за то собі. Będę żył, będę rósł, kwitł jak stokrotka, blisko przy Jezusa serca i w promieniach słonka. Дети, прошу дійся ласки для тати і мами. В ім'я Твоє, Єзу Христе, wszystko otrzymamy. І для здорових, і для хворих, для сестри і брата, для парафії вітчизни, для цілого свята. Аби огінь Твоєї милості нас від сотень палив, бисьмо святі вежі до смерті витривали. Ну постежити і порави, я на хму захові, як благословись в праці і послужі слова. Módlmy Panie nasz Boże, niech nam posłuży do zbawienia duszy i ciała przyjęcia tego najświętszego sakramentu i wiara w wiekuistą i świętą Trójcą oraz nierozdzielną ich jedność przez Chrystusa Pana naszego. Księże proboszczu, księże czcigodny, bardzo pamiętam naszą uroczystość przed roku dolejścia nam wtedy Chrystusa. Шелесті сею разом з нами. Пан Бог ёсць такі добрий, що в цьому того року тилі разах жах нам пребачив, а ви довелесте нам Христуса своїми ренками. Можете нам вірш Христосові і кохать, гоївши ціле життя, за wszystkie добре цілуємо ваше капанство длоня. Księdzu Janu я передам тоже потом. Радостне dziś biją nasze serce małe, które są czyste jak lilia biała. Przyszedł do mnie Jezus, Syn Boga żywego, Ty, droga siostra, prowadziłeś nas do Niego. Zasad wiary uczyłeś nas wszystkich, jak kochać Boga i naszych bliskich. Więc dzięki Ci dzisiaj za wszystkie śladami my małe dzieteczki, tatusiowej naszej mamy, za Twoje poświęcenie, droga siostra, i za trud, niech Ci błogosławić w życiu Twoje Bóg. Мамусю кохана татусю, mówisz, że urosłem przez ten rok, mówisz, jestem mądrzejszy i lepszy, ja naprawdę coraz więcej chciał wierzyć Panu Jezusowi, ja naprawdę coraz chciał Go kochać, dziękuję Ci za to, że się za mnie modlisz. Że się ze mną spowiadasz, że ze mną do komunii przystępujesz, że patrząc na Twoją wiarę chciałbym Ciebie naśladować za to, że jesteś dla mnie dobra, za to, że mnie kochać. Chcemy Wam powiedzieć dużo razy, Bóg zapłać. Całujemy Wasze dobre ręce. Парафіяльні об'яви. Ні, ще ні. Ну ладно. Зараз парафіяльні об'яви зробимо і пізніше тоді так само ще слово від батьків. Переживаємо, брати і сестри, урочистость Святої Тройці. І традиційно, уже традиційно в нашій парафії на літній період святые імші у нашому костьолі адбываюцца ад панядзелку па пятніцу у 8 гадзін з раніцы. З июня месяца по август включительно на 8 часов утра святая имша з раніцы. Ад панядзельніка по пятніцу, исключая суботу і урачыстасці. Пасля святой имши адбываецца набажэнства в июне, в чэрвені месяца набажэнства да сэрца Пана Езуса, а пазней ад ліпеня і таксама август, жнівень, набажэнства ружанцовае. Поэтому прыпамінаем, запрашаем 8 гадзін з раніцы, святая імша, дзень большы, тады пазней чалавек можа запланаваць пэўныя якіясьці намеры ў сваім жыцці зрэалізаваць. Поэтому заахвочваем вас, прыпамінаем, каб такі спосаб
перестроить свой графік, хто ўдзельнічае ў ранішніх святых імшах. Святая імша і пазней таксама 8 гадзін з раніцы пасля святой імшы набажэнства. Першага заўтра ў панядзелак успамін святога Юстына мучаніка. Распачынаем набажэнства да сэрца Пана Езуса, сёння заканчваем набажэнства маёвае. Заахвочваем, запрашаем да ўдзелу ў гэтым набажэнстве, да малітве, літанне да сэрца Пана Езуса ў сем'ях, сваімі роднымі, блізкімі. Таксама 1 ліпеня міжнародны дзень абароны дзяцей. Молімся за нашых дзяцей, каб Бог і мы праз сваё выхаванне, праз прыклад усцерагалі іх ад усялякага зла. І пасля вячэрняй святой імшы адбудзецца сустрэча для груп жывога ружанца. Другога ў аўторак пасля святой імшы вячэрняй сустрэчы для руху глярёза Трыніта, трэцяга ў сераду ўспамін святога кароля Луангі, паплечнікаў, мучанікаў і падчас святых імшаў благаслаўлення дзяцей. Чацвёртага ў чацвер будзем перажываць урачыстасць найсвяцейшага цела і крыві Езуса Хрыста. Святыя імшы ў нашым касцёле ў гэты дзень, так як гэта урачыстасць абавязковая, будуць у 9, у 11, у 17, у 18:30. І пасля святой імшы, як заўсёды, на працягу актавы Божага цела працэсія навокал нашага касцёла, як дазваляе пагода. І таксама гэта першы чацвер месяца, малітва аб святых пакліканнях, пасля святой імшы ў 11:00 будзем адведваць старэйшых асобаў святымі сакраментамі. І не будзе адарацыі, але пасля працэсіі вячэрняй адбудзецца абрад экзарцызмавання солі, вады і алею. 5 успамін святога Баніфацыя, біскупа і мучаніка, першая пятніца месяца, набажэнства ўзнагароды сэрца Езуса. І ў 21:30 запрашаем на начное чуванне ў інтэнцыі абароны жыцця. 6 ў суботу, першая субота месяца, набажэнства да непакалянага сэрца Марыі. 7 ў нядзелю, першая нядзеля месяца, адарацыйная. У гэты дзень, таксама пасля святой імшы ў 11:00, адбудзецца урачыстая эўхарыстычная працэсія у нашай парафіі. Не будзе святой імшы ў 12:30. Просім прыгатаваць у гэтым годзе алтары для жыхароў наступных дамоў, наступных адрасоў, так как у гэтым годзе только один альтэрнатыўны, так будзем называць, маршрут, который нам предоставили, бо там на Тухачевского змяняюць цеплатрассу, нема пешеходных переходаў пакуда што, дарожак, поэтому у гэтым годзе будзе наступным, па наступных адрасах рэалізоўвацца працэсія. Першы алтар жыхары, улица Дома Гастэла, 41, корпус 1 і 41, корпус 2. Другі алтар жыхары дома, улица Гастэла, 47, корпус 1 і дом 47, корпус 2. Трэці алтар жыхары дома, улица Гастэла, 47, корпус 3, дом 47, 45. І чацвёрты алтар жыхары, улица Дома Гастэла, 41, корпус 3, дом 43 і улица Кааперативная, 14. Просім вас прыгатаваць. Тут і у нас у касцёле можна ўзяць гэтыя каркасы, зрабіць. Гэта наше сведчанне веры таксама, удзел у гэтай працэсіі. Заахвочваем не толькі жыхароў іншых дапамагчы. Можна ўзяць тут і ў касцёле, як мы ўжо зазначылі, неабходныя прыналежнасці для таго, каб зрабіць гэты алтар. І таксама заахвочваем да ўдзелу і дзяцей, і старэйшых. Праз гэта ўсё адбываецца наша сведчанне веры. Гэта адзін раз у году, калі чалавек публічна ў такі спосаб выходзіць з-поза муроў святыні, касцёла, каб паказаць прыналежнасць да Езуса Хрыста эўхарыстычнага. Вся гэтая інфармацыя знаходзіцца на табліцы аб'яваў, можна сфотаграфіраваць, калі якісь пытанні, ініцыятывы, то сардэчна запрашаем у закрыстую. І ўсе гэтыя справы можам вырашыць. Інтэнцыя для груп жывога ружанца на месяц чэрвень. Святы Айцец в асаблівы спосаб у гэтых днях заахвочвае нас да малітвы аб супакоі. 5 таксама будзе адбывацца у Рыме набажэнства аб супакоі для ўсіх людзей, пагэтаму паводле заахвоты святога Айца у гэтым месяцы в асаблівы спосаб молімся аб ласцы супакоі для ўсіх людзей. Заахвочваем да малітвы ў гэтай інтэнцыі. Таксама, браты і сёстры, запрашаем ад панядзелку да ўдзелу ў касцёльнай акцыі «Канікулы з Богам».
Зазначаем, гэта не лагерь для дзяцей. Лагерь гэта падразумявае, што дзеці начуюць, маюць якіясьці пасілкі. Гэта толькі некалькі тых гадзін, дзе мы разам пры касцёле супольна рэалізуем гэтыя праўды, которые спазнавалі на уроках катэхізацыі. Поэтому заахвочваем вашых дзетак таксама, і вы для іх выясніце, што гэта не проста времяпрепровождение, што, напэўна, абавязвае пэўны парадак, бо дзеці знаходзяцца і ў касцёле, і пры касцёле, каб шанаваць адзін аднаго, і таксама ўсё, што мы маем, заахвочваем таксама, і распачнецца ад 10 гадзіны да абеда, да 13:00 больш-менш. Поэтому прыпамінаем вам, запрашаем, хто хоча, да удзелу ў гэтых акцыях, і разам такі спосаб будзем спазнаваць Божыя праўды, супольна молячыся, супольна адпачываючы. І таксама запрашаем ахвотных так званых валанцёраў да дапамогі. Можа, хто з дарослых мае такую аказію, магчымасць, гэта вашы дзеткі, поэтому калі хто мае такую возможнасць, то сардэчна запрашаем да супольнага рэалізавання і прабывання. Можа, хто мае ініцыятывы таксама, поэтому сардэчна просім не агранічваць гэта, што хтосьці павінен рабіць, але так, як паводле сённяшняга святога Евангелія ў адзінстве, напэўна, зможам гэта ўсё зрэалізаваць і дапамагчы ўсім нам асягнуць святасць. Таксама, браты і сёстры, пры выхадзе з касцёла сёння, паводле просьбы сям'і і таксама просьбы нашага біскупа, маладая дзяўчынка Злата Заяц, которая мае 12 гадоў, патрабуе нашай дапамогі малітоўнай, і калі хто мае магчымасць, таксама фінансавай, срочны збор на пересадку костного мозга в Германии. Пры выхадзе з касцёла там будуць знаходзіцца родныя, бацькі. Калі ёсць такая магчымасць, праз нашу салідарнасць дапамагчы гэтаму чалавеку, маладой дзяўчынцы, каб таксама паправіць сваё здароўе, выйсці з гэтай слабасці, з гэтай хваробы. Пагэтаму, хто мае такую магчымасць, можна будзе скласці ахвяраванне, тут таксама рэквізіты, праз папаўнение баланса можна, ці праз банкаўскія таксама рэквізіты дапамагчы гэтаму чалавеку. Пагэтаму вельмі просім вас, заахвочваем. Напэўна, ў такі спосаб чалавек таксама чынным дзеяннем будзе рэалізоўваць прыказанне мілосці Бога і блізнегу. Сардэчна заахвочваем. Такія парафіяльныя аб'явы. Просім запазнацца з імі на табліцы аб'яваў. Дзякуем усім вам за супольную малітву, за дары і дапамогу, за ўборку касцёла. Для дзяцей таксама, для міністрантаў, для ўсіх, хто сваім спевам прыгожвае літургію, для сёстраў законных. Няхай добры і всемагутны Бог для кожнага з вас благаславіць. Паважаныя ксёндз Руслан, Андрэй, Ян, шаноўныя сёстры Людвіга і сёстра Хелена. Мы вельмі добра памятаем урачыстасць першай святой камуніі ў мінулым годзе. Гэта быў вельмі радасны дзень. Езус стаў сябе ў камуніі святой нашым дзецям, каб злучыць іх разам з сабой. Ён прыйшоў у іх сэрцы, каб яны ведалі, што ён іх любіць. Ад таго часу мінуў год. Мы адчувалі, наколькі вы клапоціцеся аб іх. Нашыя дзеці растуць у веры касцёла і паглыбляюць яе. З далучэннем да сакраменту камуніі яны могуць у поўнай меры удзельнічаць у эўхарыстыі. За ўсё гэта мы дзякуем. За кожную споведь на працягу года, за каждую эўхарыстыю, за вашыя малітвы за нас і нашых дзяцей. Прыміце ад нас словы падзякі. Мы жадаем вам, дарагія святары і сёстры, здароўя, радасці і прыязнасці людзей і ўсіх ласкаў, неабходных да нелёгкай вашай паслугі. Няхай Бог адорыць вас шматлікімі ласкамі. Дзякуй сястры Людвігі і сястры Хелене за падрыхтоўку нас да гэтай урачыстасці, за заняткі катэхізацыі, за дапамогу ў паглыбленні веры. Няхай Бог аддзячыць вам. Дзякую вам усім за тое, што маліліся разам з намі і за нашых дзяцей. Бог заплаць усім вам за і пажаданні, і падаркі, і за памяць, і за тое, што заўсёды
Сваім прыкладам указваеце нам, як рэалізоўваць веру. Няхай добры Бог узнагародзіць для кожнага з вас, для вашых сем'яў, для дзетак нашых, каб яны заставаліся верныя Богу Айцу Святому, Евангелію, Святому Крыжу. Таксама для Марка Самакар, для яго сям'і складаем сардэчнае пажаданне. Няхай добры Бог благаславіць здароўем і патрэбнымі дарамі і ласкамі. Усім вам таксама жадаем добрага адпачынку, добрага перажывання сённяшняй урачыстасці і прыміце цяпер Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. I jeszcze бацькам і дзецям, которые дзякуюць Пану Богу за першую гадавіну Святой Камуніі, складаем сардэчна богзаплаць за супольную малітву і за гэты бачны дар, ампулкі, для нашай супольнасці парафіяльнай. Гэта тыя начынні, у якіх падчас святой імшы ўжываюцца для віна, для вады. Няхай гэта ўсё таксама паглыбляе нашу веру і ўзаемную падзяку Пану Богу за святыя сакраманты і за сакраманты Эўхарыстыі. Яшчэ раз усім вам богзаплаць і няхай добры Бог узнагародзіць для вас і для вашых блізкіх.